Трактоўка Вялікага княства літоўскага як беларускай дзяржавы характэрна для нацыянальнай гістарыяграфіі адносна нядаўна. Аднак такі погляд на сярэднявечную дзяржаву на нашых землях стаўся ўжо гістарычным фактам. У савецкай гістарычнай навуцы Вялікае княства літоўскае ўспрымалася іначай і лічылася, што літоўскія феадалы паняволілі беларускія землі, скарыстаўшыся палітычнай раздробленасцю былых старажытна-рускіх зямель. Таксама савецкія гісторыкі меркавалі, што Вялікае княства літоўскае ператварылася ў адну з наймацнейшых дзяржаў усходняй Еўропы, нібыта шляхам правядзення палітыкі захопу рускіх, украінскіх і беларускіх земляў. Згодна канцэпцыі ВКЛ, прапанаванай за савецкімі часамі, да сярэдзіны 14 стагоддзя літоўскія феадалы нібыта захапілі беларускія землі і асноўную частку тэрыторыі Украіны, а ў другой палове 15 стагоддзя літоўскія феадалы падпарадкавалі сваёй уладзе і частку рускіх зямель. Прычым тэорыя пра захоп балтамі беларускіх зямель уласціва не толькі савецкай гістарыяграфіі, але шырока тыражуецца і ў сучаснай Літве, што не адпавядае гістарычным фактам і рэальным гістарычным працэсам фарміравання Вялікага княства літоўскага. Адзначым, што міф пра сваё ВКЛ літувісы паспелі аформіць, стварыўшы нацыянальную дзяржаву на пачатку 20 стагоддзя. Аформіць свае прэтэнзіі на ВКЛ літувісам удалося, паколькі існавала свая дзяржава, а ў беларусаў такой магчымасці не было. Па гэтаму погляд на ВКЛ як беларускую дзяржаву, ці прынамсі балта-славянскую дзяржаву з вядучай роляй беларускага этнаса, аформіўся значна пазней. У рэчаіснасці славяне-беларусы і балты-літувісы часцей за ўсё мірна суіснавалі, што дало магчымасць на гэтай глебе аб'яднацца ў адзіную дзяржаву Вялікае княства літоўскае. Прычынаў для аб'яднання балта-славянскага насельніцтва ў адзіную дзяржаву было нямала. Знешнепалітычныя прычыны былі звязаны з неабходнасцю арганізацыі абароны супраць рыцараў-крыжакоў і мангола-татарскіх набегаў. Унутрыпалітычныя прычыны вынікалі з неабходнасці пераадолець феадальную раздробленасць. Эканамічныя прычыны звязаны з аддзяленнем рамяства ад сельскай гаспадаркі і развіццём гандлёвых адносін рознымі тэрыторыямі, што садзейнічалі іх аб'яднанню. Як заўважае беларускі гісторык, аўтар грунтоўнага даследавання стварэння Вялікага княства літоўскага Александр Краўцевіч, узнікненне новай дзяржавы на тэрыторыі верхняга панямоння менавіта ў 13 стагоддзі стала вынікам збегу розных чыннікаў і абставінаў. Па-першае, у рэгіёне пашырылася перакананне праз усведамленне мангольскай і крыжацкай пагрозы ў неабходнасці моцнай дзяржаўнай арганізацыі. Па-другое, знайшліся сілы, здольныя рэалізаваць гэтую справу. Багатыя панямонскія гарады і ваяўнічыя правадыры балцкіх плямёнаў. Па-трэцяе, гісторыя падаравала панямонню некалькі адносна бяспечных дзесяцігоддзяў, пачынаючы з 40-х да 80-х гадоў 13 стагоддзя, якія былі жыццёва неабходныя для нараджэння і ўмацавання асноў дзяржавы. Аднак самай важкай прычынай з'яўлення ВКЛ быў знешні імпульс, а менавіта пагрозу з боку суседзяў, якая падштурхнула і паскорыла працэс аб'яднання. Але гэты працэс не мог бы распачацца без некалькіх стагоддзяў досведу мірнага сужыцця балтаў і славянаў у гэтым рэгіёне. Натуральна, што ВКЛ будавалася ў змешаным біаэтнічным балта-славянскім рэгіёне гістарычнай Літве, што ўключала Наваградчыну, Гарадзеншчыну і заходнюю Меншчыну. І гэта адбывалася праз саюз палітычных сілаў, славянскіх панямонскіх гарадоў з некаторымі найбольш моцнымі правадырамі балцкіх плямёнаў. Першы зафіксаваны крыніцамі саюз быў саюз Наваградка з Міндоўгам каля 1248 года. У дзяржаўным будаўніцтве за ўзоры браліся даўно існуючыя ў рэгіёне дзяржаўныя ўтварэнні гарадзенска і наваградскія княствы, а ў якасці афіцыйнай была прынятая славянска-старабеларуская мова. Такім чынам, Вялікае княства літоўскае ўтварылася прыблізна ў 40-е гады 13 стагоддзя, непасрэдна пасля мангола-татарскай навалы ў складаных палітычных умовах. На ўсходзе мангола-татары рабавалі ўсходнеславянскія княствы, пашыраючы сваю імперыю. На захадзе тэўтонскі ордэн на падставе распаўсюджвання каталіцкага хрысціянства паступова захопліваў землі балцкіх плямёнаў. На першым этапе сваёй гісторыі дзяржава змагалася за выжыванне і хоць тэрыторыяльна не павялічвалася, але і не памяншалася.
Працэс тэрытарыяльнага пашырэння і афармлення вялікага княства літоўскага быў працяглым і збольшага мірным. Дынастычныя шлюбы, пагадненні паміж асобнымі княствамі прывялі да ўзнікнення федэратыўнага аб'яднання. Вядучую ролю ў ім адыгрывалі ўсходнеславянскія дзяржаўныя традыцыі з адпаведнымі законамі, мовай, рэлігіяй. Першапачаткова Вялікае княства літоўскае аб'ядноўвала ўласна Літву і тэрыторыю Наваградскага княства. На працягу другой паловы 13-га, першай паловы 14-га стагоддзя да ВКЛ далучыліся Полацкае, Віцебскае, Менскае, Свіслацкае, Пінскае і іншыя беларускія княствы, а таксама частка Валыні з Берасцейшчынай. У адрозненні ад Наваградчыны, на якую пазней пашырылася назва Літва, яны захавалі назву Русь. У сярэдзіне 14-га стагоддзя ВКЛ ахоплівала больш за 300 000 квадратных кіламетраў. Каля 2/3 тэрыторыі дзяржавы займала рускае насельніцтва, гэта значыць збольшага беларускія землі, каля 1/3 балтская. Такім чынам, ядром цэнтральнай вобласцю дзяржавы была Літва, Наваградчына, Гарадзеншчына, Віленшчына і заходняя частка Меншчыны. Пазней у 13-14 стагоддзі да яе далучылася Русь, то бок беларускае Падзвінне, Падняпроўе, Палессе, а таксама Жамойць. Дарэчы, менавіта такая тэрытарыяльная структура дзяржаўнага ўтварэння абумовіла найменне сярэднявечнай дзяржавы Вялікае княства літоўскае, рускае і жамойцкае. У 14-15 стагоддзях тэрыторыя ВКЛ ахапіла ўсю сучасную Беларусь, амаль усю сучасную Літву, а таксама значную частку Украіны. У часы свайго росквіту ў 15 стагоддзі Вялікае княства літоўскае з'яўлялася найбуйнейшай дзяржавай у Еўропе. У гэты час тэрыторыя ВКЛ дасягнула вялікіх памераў, ажно 630 000 квадратных кіламетраў. Доля палітычнай Літвы, ядра дзяржавы, складала да 18%, а этнічнай да 14%. А гэта значыць, што асноўнай тэрыторыяй дзяржавы былі менавіта беларускія землі. З усіх прыведзеных фактаў можна зрабіць досыць простую выснову. Вялікае княства літоўскае ўтварылася мірным шляхам, а беларускія землі ў складзе гэтай сярэднявечнай дзяржавы гралі ключавую ролю, бо нездарма ў гэты час квітнела старабеларуская мова і тутэйшая культура.